нічога не разумею. Хто гэту запіску тут пакінуў? Усім добрый вечар. Возле прывітання. О, добрый вечар, сябры. Салют, Яночка. О, Буслик, а што ты робіш? Думаю. О, аб чым? Аб тым, хто пакінуў тут гэтую запіску і пра тое, што ў ёй напісана. О, а што тут незразумелага? Да ўсё. Давай разбирацца разам. Прачытай услых. Добра. Ага. Дзень знаходак адзначайце і мяне вы адшукайце. Ой, а каго адшукаць? Як адзначаць? Нічога не разумею. Вось я нічога не разумею. Можа, гэта Топу трэба адшукаць? Не, Топа да Каці з Лесікам у госці пайшоў і ўсіх папярэдзіў. А тады, можа, трэба адшукаць Даніка? Не, Данік з Дабрадзень на начную рыбалку адправіліся. Нас не ўзялі, таму што мы яшчэ маленькія. Ой, цікава. А давай яшчэ раз прачытаем, што ў гэтай запісцы. Дзень знаходак адзначайце Ага. і мяне вы адшукайце. Нішто сабе! Што гэта за фокусы? Запіска знікла. Гэта не я. Бачу, што не ты. У цябе б такія фокусы не атрымаліся. Слухай, Яночка, там было напісана пра дзень знаходак, які трэба адзначаць. Не ведаеш, што гэта значыць? Не ведаю. Буслічак, а ты сёння нешта знайшоў? Пакуль што не. А ты? І я не. А тады што азначае гэты дзень знаходак? Яна, глядзі, новая запіска з'явілася. Бачу. Так, давай чытай хутчэй, што ў ёй? А можа, новая падказка? Чытай. Ага. Падказаць, хто я такая? Я не птушка, я лятаю. Як ты прачытаў? Паўтары яшчэ раз. Падказаць, хто я такая? Ага. Я не птушка, я лятаю. Ой! І гэтая запіска знікла. Вось дык фокусы. А мне падабаецца так гуляць. Яна, давай думаць, хто лятае, але не птушка. Матылькі лятаюць, вавёркі бываюць лятаючыя, здаецца. Але наўрад ці вавёрка пакінула нам гэтую запіску. Але той, хто пакінуў запіску, мне здаецца, нас чуе. І паколькі мы не можам здагадацца, давай папросім яшчэ адну падказку. Ой, а гэта ідэя. Давай. Эй, невядомы фокуснік, падкажыце нам, дзе вас шукаць? Глядзі, Яночка, атрымалася. Новая запіска з'явілася. Чытаем. Так, я ў госці завітала і сяброў тут адшукала. У госці завітала, кажаш, і адшукала сяброў. Так. Усё, я здагадаўся, гэта Эліна так з намі гуляе. Эліна? А што, падобна. Эліна не птушка, але лятае. Яна ж з космосу. І яна выпадкова ў нас апынулася, але пасябравала з усімі. Гэта дакладна, Эліна. Ты прыходзь да нас, Эліна, сімпатычная дзяўчына. Добры зорны вечар усім. Зорнае прывітанне, Буслік і Яна. Ага, салют, Эліначка. Значыць, мы правільна здагадаліся. Гэта ты нам фокусы паказвала. Ніякіх фокусаў. Гэта спецыяльная касмічная папера. Калі 2 разы прачытаеш, што на ёй напісана, яна знікае. Во як! А навошта мы павінны былі цябе шукаць? А я прачытала, што сёння на зямлі адзначаюць дзень знаходак. Гэта як? А вось так, там было напісана, што сёння абавязкова трэба адшукаць штосьці згубленае, якую-небудзь рэч. Цікава. І што для гэтага трэба было рабіць? Напрыклад, прыбірацца ў шафах і на палічках. Ой, дакладна.
Там час ад часу можна адшукаць рэчы, пра якія ўжо не памятаеш. Але прыбірацца гэта неяк сумнавата і не вельмі святочна. Ого. Згодная, Буслік. Вось таму і вырашыла схавацца, каб вы мяне адшукалі. Зрабілася нябачнай і пагуляла з вамі. Значыцца, ты наша знаходка. Ну так, ваша касмічная знаходка. Толькі ты знайшлася крыху раней. Гэта так, і апынулася ў вас выпадкова, але мне так падабаецца на зямлі. І нам падабаецца, што ты да нас трапіла. І што мы цябе знайшлі. А ведаеце чаму? Чаму? Таму, што я адшукала не толькі смешнага мядзведзіка, цікаўную птушку і прыгажуню ліску. Эліначка, а каго ты адшукала? А адшукала я сапраўдных сяброў, якія заўсёды гатовыя са мной радавацца і прыйсці на дапамогу. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а ў вас ёсць сапраўдныя сябры? Калі вы іх адшукалі, ніколі не губляйце. А калі вы пасварыліся, адзначце дзень знаходак, памірыцеся, быццам вы знайшлі сваіх сяброў зноў. А я ведаю, што яшчэ ні ў якім разе не трэба губляць, каб потым не шукаць. Што ты маеш на ўвазе, Буслік? Ні ў якім разе нельга губляць раўнавагу. А, вядома, нельга, інакш апынешся на падлозе. Эліначка, Буслік мае на ўвазе не тую раўнавагу. Вядома, трэба трымацца на нагах і лапах. Але абавязкова трэба ў любой сітуацыі заставацца спакойным. Тады ўсё згубленае знойдзецца, а сябры не разбягуцца. Якія вы ў мяне разумныя. Проста цудоўна, што мы з вамі знайшліся. І не важна, што не ў дзень знаходак. А давайте зараз усё ж такі адзначым дзень знаходак. А як? Знойдзем цікавы мультфільм і пакажам яго нашым гледачам. Цудоўная прапанова. Толькі знайдзіце самы-самы цікавы. Абавязкова. Давайте глядзець. Цікавы быў мульцік. А зараз час шукаць свае зубныя шчоткі, чысціць зубкі і класціся спаць. А шукаць нам нічога не трэба. Мы ведаем, дзе нашы зубныя шчоткі. Тады хуценька бягіце за імі. І спяшайцеся ў ложачкі. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Зорных усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами.